7 сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько. Пахвалёны Езус Христос. Навеки вечны амен. Мы зноў сустракаемся з вами ў эфіры праграмы 7 сакраментаў касцёла, і сёння наша тэма гучыць як сакрамент канфірмацыі. Ксёндза Юрыя таксама вітаем, майго сувядучага. Я нагадваю вам, што сёння, як і ў наступны раз, як і заўсёды, гэта са мной будзе сёння размаўляць ксёндз-канонік Юрый Санько, пробач парафіі на Залатой Горцы ў Мінску. Ну і таксама я... Надзея Бука. Надзея Бука. Так. Я хацеў гэта сказаць. І таксама нагадаю, што нашыя праграмы зараз маюць быць больш такі фармат практычны. Калі першыя нашыя спатканні былі пра сакраменты больш такога духоўнага кшталту, то зараз мы кажам больш пра практычныя рэчы. Не забывайцеся пісаць пытанні. Як ужо казаў у мінулай праграме, яны могуць быць рознага кшталту, каб мы разам шукалі адказы на тыя жыццёвыя пытанні, якія нас турбуюць. І першае пытанне, ці ёсць абмежаванні па ўзросту, каб прыступіць да сакраменту канфірмацыі? У касцёле прынята, што да сакраменту канфірмацыі прыступаецца з 14 гадоў. Вось, канешне, могуць быць якіясьці і таксама дазволы, напрыклад, у 13 гадоў ці ў 12 гадоў, калі ёсць на гэта рэальная прычына, што каб прыступіць да сакраменту канфірмацыі. Але традыцыйна прынята, што з 14 гадоў прымаецца сакрамент канфірмацыі ў касцёле. А калі браць так па вашай практыцы, у якім узросце часцей за ўсё прыступаюць да сакраменту канфірмацыі? Які гэта ўзрост людзей? Ведаеце, калі мы сёння святкуем, ужо адзначаем 30годдзе аднаўлення структур касцёльных, то сёння ўсё часцей і часцей, вось, гэтая група маладых людзей, менавіта гэта моладзь, якая мае 14-16 гадоў. Але, канешне, здараецца і так, што прыходзяць людзі старэйшыя, якія, напрыклад, не прымалі сакрамент канфірмацыі, яны прыступаюць да яго ў такім ужо у сярэднім узросце, у сталым узросце. Вось. Напрыклад, калі ўдзяляецца сакрамент хросту дарослай асобе, то ён падчас сакраменту хросту ўдзяляецца таксама і сакрамент канфірмацыі, бежмавання. Зразумела. Гэта значыць, што больш усё ж такі гэта маладых будзе людзей, да, зараз, канешне, гэта больш моладзь такая школьная, старэйшых класаў, якая ўжо так... Таму што 30 гадоў гэта ўжо цэлае пакаленне, якое жыве пры свабодзе веравызнання. І дзякуй Богу. Хто можа быць сведкам, і ці ёсць патрабаванні для сведкаў на бежмаванні? Канешне, ёсць патрабаванні да сведкаў, таму што гэта павінен быць католік. І тут прыклад, які ён павінен даваць. Сведка павінен быць сам мець сакрамент канфірмацыі, прайсці гэты сакрамент, таму што, як памятаем, сакрамент канфірмацыі гэта сакрамент хрысціянскай сталасці. Таму цяжка сабе ўявіць чалавека, які будзе сведкам, які сам не прайшоў праз гэты сакрамент, не атрымаў дары Духа Святога, якім прыкладам альбо аб чым ён будзе прасіць для свайго, для таго, за каго ён сведчыць, таму што ў гэтым і ёсць заданне сведкі. Ён сведчыць, што гэтая асоба гатовая да гэтага такога свядомага рэлігійнага жыцця. А ці можна прымаць іншыя сакраменты, напрыклад, сакрамент сужэнства без канфірмацыі? Канешне, пажадана, каб мы мелі сакрамент канфірмацыі, таму што ўсё ж гэта, калі ёсць гэтае паступовае развіццё нават у прыняцці сакраментаў, тады чалавек развіваецца гарманічна. Але сёння нельга сказаць, што, напрыклад, калі асоба, якая не мела сакраменту канфірмацыі, ён не можа, напрыклад, узяць сакрамент шлюбу. Можа. Аднак тады мы, святары, больш ужо тады заахвочваем такіх людзей падумаць пра гэта, таму што гэта вельмі важны элемент, вельмі важны момант у такім жыцці, у стаўленні хрысціяніна, узрастанні ў духоўным. Таму, канешне, пажадана
каб быў сакрамент канфірмацыі, але калі, напрыклад, яго няма яшчэ да гэтага моманту, то тады пазней падрыхтуецца пасля шлюбу. Што значыць забраць у складанні рук і малітв над кандыдатам і падчас удзялення сакраменту? Зноў я ўзяў з сабой агенду літургічную, дзе ёсць сакрамент і канфірмацыя, які удзяляецца. І, канешне, я б яшчэ, можа, пакуль мы дойдзем да сакраменту, да гэтага моманту складання рук і малітвы, хацеў бы яшчэ раз нагадаць, што памятаем, што сакрамент канфірмацыі удзяляе біскуп. Біскуп, з дазволу біскупа можа яго удзяліць святар, але звычайным цэлебранцам гэтага сакраменту з'яўляецца менавіта біскуп. І на пачатку літургіі адбываецца такі прыгожы дыялог, калі пробаш ад імя кандыдатаў просіць у біскупа удзяліць ім сакрамент канфірмацыі. Тады біскуп пытаецца, ці гэтыя вернікі ведаюць, які вялікі дар атрымаюць яны ў гэтым сакраменце, і ці адпаведна падрыхтаваліся да яго прыняцця. Мала ведаць, які важны дар атрымаем, але важна таксама і падрыхтавацца да прыняцця. Таму што здараецца так, што ў нашым рэлігійным жыцці мы шмат ведаем, але не можам скарыстацца з гэтых ведаў. Вось, і сакрамент канфірмацыі паказвае, вось менавіта гэты дыялог святара з біскупам, ён падкрэслівае вось гэтыя важныя элементы: ведаць і умець прыняць. Вось, канешне, святар адказвае, што яны падрыхтаваныя, таму што заўсёды адбываецца падрыхтоўка, і тады біскуп звяртаецца да вернікаў: дарагія браты і сёстры, скажыце перад сабраным тут касцёлам. Першае сведчанне. Сведчанне, калі яны сведчаць не проста перад сабою, перад пробашам, што я хацеў бы прыняць сакрамент бяжмання, перад усёй парафіяльнай супольнасцю. Якіх ласкаў чакаеце вы ад Бога у гэтым сакраменце? І яны адказваюць: прагнем, каб Дух Святы, якога мы атрымаем, умацаваў нас для мужнага вызнавання веры і для жыцця паводле яе праўдаў. Для мужнага вызнавання веры. Вось тое, што мы кажам. Сакрамент канфірмацыі – гэта сакрамент хрысціянскай сталасці. Калі я буду не толькі вызнаваць, не толькі верыць, але буду вызнаваць, бараніць сваю веру, адстойваць яе і сведчыць, перш за ўсё. Вось. Перад тым, як адбудзецца намашчэнне, гэта адбудзецца знак прыняцця дару Духа Святога, адбываецца гэтая важная малітва. Паглядзіце, і, канешне, ускладанне рук. Умілаваныя браты і сёстры, просім Бога Айца Ўсемагутнага ласкава спаслаць Духа Святога на гэтых усыноўленых дзяцей сваіх, ужо адроджаных у хросце да вечнага жыцця, каб ён умацаваў іх сваімі шчодрымі дарамі, а сваім намашчэннем учыніў падобнымі да Хрыста, Сына Божага. Просім Бога Усемагутнага ласкава спаслаць. Малітва просьбы. Калі уся парафіяльная супольнасць, калі біскуп чытае малітву аб спасланні Духа Святога, усе прысутныя цэлебранцы, яны таксама выцягваюць рукі ў бок кандыдатаў і просяць аб дары Духа Святога. Таму што гэтыя людзі ясна разумеюць, аб чым яны просяць, і яны гатовыя прыняць Духа Святога. Вось, менавіта гэтая малітва ёсць гэтым момантам напаўнення іх Духам Святым, напаўнення, калі складаюцца таксама рукі, і калі адбываецца намашчэнне святым алеем, калі перадаецца знак супакою. І першае выпрабаванне, калі біскуп, так, канешне, не моцна, але ударае кандыдата па шчацэ. Гэта як вось гэты сімвал цярпення за веру, таксама сімвал такога мужнага вызнавання веры, каб была моц вытрываць у веры. І пазней адбываецца перадача знаку супакою. Чаму намашчэнне адбываецца менавіта алеем хрызмай?
памятаем мы таксама, што ў вялікі чацверг падчас святой імшы хрызма, якая звычайна адпраўляецца раніцай, таму што святая імша вечары пана, якая распачынае святы пасхальны трыдум, распачынаецца вечарам, адбываецца пасвячэнне алеяў. Алея хрызма і алея інфірморум для намашчэння хворых. Вось. І ўсе сакрамэнты, яшчэ можа быць таксама благаслаўленне алея катахумэнаў, калі дарослыя людзі, калі ёсць група людзей дарослых, якія рыхтуюцца да прыняцця сакраменту хросту, можа быць таксама асвячэнне, благаслаўленне алею катахумэнаў. У нас звычайна асвячаецца толькі алей хрызма і алей для намашчэння хворых. І алей хрызма гэта вось гэты бачны знак Божай прысутнасці, і ўсе асноўныя сакраменты менавіта адбываецца намашчэнне гэтым алеем падчас сакраменту хросту, падчас сакраменту бежмавання, як знак прысутнасці Духа Святога, падчас удзялення святарскіх пасвячэнняў. Рукі святара таксама намазваюцца алеем хрызма. Вось. А у чым сэнс прыняцця новага імя падчас бежмавання? Ну, на гэтае пытанне нам дапаможа адказаць Святое Пісанне, таму што мы бачым, калі адбываецца духоўная перамена ў жыцці чалавека, калі ён набірае вось гэтай моцы і свядомасці Божай прысутнасці і крочання за Богам, Бог вельмі часта мяняе імя. Да? Памятаем, напрыклад, Абрама, які стаў Авраамам, памятаем Паўла, якому Бог таксама мяняе імя для таго, каб узмацніць, каб паказаць новы накірунак яго развіцця менавіта ў гэтай духоўнай сферы. Падчас сакраменту бежмавання мы бярэм другое імя. Гэта не значыць, што я памяняю. Напрыклад, я, як бежмаваўся сабе за святога патрона, выбраў асобу Андрэя Баболі. Таму што гэта святы, які служыў на нашых землях, які быў таксама некалькі гадоў нават вікарыем у Нясвіжскім касцёле, пры якім я вырас. І таму гэта асоба для мяне, гэтага святога, яго жыццё, вось яго называлі душахватам, яго служэнне, яго адданасць для мяне было важнае. Сакрамент канфірмацыі я прыняў напрыканцы першага курса ўжо ў семінарыі. Ого. Не калі быў юнаком, напрыклад, яшчэ вучачыся ў школе, а менавіта ў семінарыі. І нас была такая невялікая група семінарыстаў, і мы далучыліся да групы парафіяльнай і прымалі біскуп Александр Кашкевіч, здаецца. Вось, ужо так не памятаю. Пасвячэнне это памятаю, хто ўдзяляў, таму што гэта застаецца так. І я выбраў сабе імя Андрэй. Вось, менавіта не апостол Андрэй, а Андрэй Баболя. І вось выбар імені гэта выбар такога блізкага святога табе, якога ты просіш таксама аб заступніцтве, аб падтрымцы на тваім жыццёвым шляху. І таму бярэцца вось як бы новае імя. Да? І калі сакрамент канфірмацыі ўдзяляецца, заўсёды святар, які дапамагае біскупу ці гэта д'якан, найперш прамаўляе імя, і пазней ужо біскуп кажа, напрыклад, Андрэй, прымі знак дару Духа Святога. Ось, амен. Супакой табе і з духам тваім. Так адбываецца сакрамент канфірмацыі. Таму вельмі важна, каб мы памяталі пра нашых, што ў нас ёсць такая вялікая падтрымка у постаці святых, якія нас падтрымліваюць, якія выпрошваюць для нас неабходныя дары і ласкі. А калі мы рыхтуемся да канфірмацыі, прымаем сакрамент канфірмацыі, як ужо сказалі на пачатку, мы не толькі разумеем, але мы і гатовыя прымаць гэтыя ласкі. Так, сапраўды. А які падарунак лепш за ўсё падараваць у гэты дзень чалавеку, які прыняў знак Духа Святога?
Ведаеце, ну, з падарункамі заўсёды бывае па-рознаму. Канешне, няхай гэта будзе падарунак ад сэрца, няхай гэта будзе якісь, ну, нешта звязана з нашай рэлігійнасцю, да. Ну, цяжка, з падарункамі заўсёды складана, да, але ну, няхай гэта будзе якаясь такая сапраўды рэч, якая будзе паказваць, ну, нашаму нашай блізкай асобе, што вось гэта важны момант нашага хрысціянскага жыцця. Канешне, найлепшы падарунак гэта малітва, але калі ўжо ідзе мова пра якуюсьці рэч, то таксама няхай гэта будзе такая рэч духоўная. Так, сапраўды. Вялікі вам дзякуй, ксёндз Юры. Гэта было апошняе пытанне, неяк так незаўважна праляцела наша размова гэты час, і мы з вами сустрэнемся ўжо праз 2 тыдні. Мы нагадам вам, што ў эфіры была праграма 7 сакраментаў касцёла, і сёння наша тэма гучала як сакрамент канфірмацыі. А ў студыі на вашы пытання... Хацеў бы яшчэ, прабачце. Ну, канешне, канешне. Яшчэ раз зазначыць, да, што мы прымаем у гэтым сакраменце. Канешне. Таму што ну, это не проста прыняцце Духа Святога, а заўсёды Дух Святы напаўняе нас сваімі дарамі. І мы павінны ўзгадаць гэтыя дары, гэта мудрасць, розум, рада, мужнасць, умеласць, пабожнасць і боязь Божая. Гэта 7 дароў Духа Святога, якія мы прымаем падчас сакраменту канфірмацыі. Дзякуй вялікі за цудоўную размову, за тое, што мы так перажываем наноў гэтыя сакраменты, узгадваем свае сакраменты канфірмацыі, калі мы прымалі, і можам дзяліцца гэтай радасцю з вамі, паважаныя слухачы і нашыя гледачы. Заставайцеся на хвалях Радыё Марыя, а я ўсё ж такі нагадваю, што сёння мой суразмоўца і аўтар праграмы быў ксёндз канонік Юры Санько, пробаш парафіі Найсвяцейшай Тройцы Святога Роха на Залатой Горцы ў Мінску, і я... І Надзея Бука. Дзякуй вам. З Богом. Пахвалёны Ісус Христос. На векі вечныя. Амен. Сем сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько.